Усім прывітанне, з вами Ілля і гэта канал Чарта 2. І як заўжды я паспрабую аглядаць рынак, што адбываецца і шукаць нейкія магчымасці на наступны тыдзень. Спачатку, як заўжды, караценька з навін, што цікавага адбылося на гэтым тыдні. На пачатку у панядзелак Еўрапарламент гандлёвы камітэт паставіў на паўзу ратыфікацыю дамоўленасці ЗША, таму што, як я ўжо гаварыў у папярэднім выпуску, што США Верховны суд спыніў гэтыя тарыфы, але Трамп знайшоў лазейку, па якой ён вёў новыя тарыфы на 15%. Таму я вельмі рад, што Еўропа не сядзіць роўна і чакае, а штосьці робіць. І гэта для мяне, як грамадзіна, вельмі прыемна. Што яшчэ было цікавага? 25 лютага ў сераду адбылася справаздача па NVIDIA і быў выдатны результат. Але гэтага было недастаткова, таму што NVIDIA будзе падаць, але гэта пазней. І таксама учора нядобрыя навіны, што США і Ізраіль нанеслі удар па Іране. Гэта паказвае, што Трамп вельмі краважадны, на мой погляд. Ён жадаў атрымаць нобелеўскую прэмію міра, але ён ужо за год свайго кіравання напаў на 9 краін. Ці гэта больш, чым які папярэдні прэзідэнт США. Таму навіны недобрыя. Але ідзем, як заўжды, далей. Пераходзім да тэхнічнага агляду. І можам пачаць заўжды як з лэйаўта. Два таймфреймы. Справа стратэгічны тыднёвы, злева тактычны дзённы. Знізу комбо MACD індыкатар. Чырвоныя слупкі гэта слупкі OSMA, якія падаюць, зялёныя, якія растуць. Здесь усё проста, а таксама чорная лінія гэта лінія MACD і аранжавая лінія сігнальная лінія MACD. Асноўны графік. Здесь две павольныя і хуткая злізгальная сярэдняя, чырвоная хуткая, сіняя павольная з перыядам 13-22. Пад зонай каштоўнасці я маю на ўвазе зону паміж гэтымі двумя злізгальнымі сярэднімі, што актыў справядліва ацэненна у гэтым карыдоры, так сказаць. І на адлегласці 3 ATR ад павольнай злізгальнай сярэдняй пабудаваны канал 3 ATR, у якім звычайна цана знаходзіцца каля 95% часу. На гэтым усё проста. І таксама 3 колеры свечак: чырвоны, сіні і зялёны. Чырвоны забараняе купляць, зялёны забараняе прадаваць, сіні нічога не забараняе. Гэта імпульсная сістэма Элдера. Хто жадае, можа больш і глыбей пачытаць у інтэрнэце. Шмат маецца інфармацыі. На гэтым, я думаю, усё, і можна перайсці ўжо да тэхнічнага агляду. І як заўжды, першае гэта еўра-долар. На тыднёвым графіку бачна узыходны тренд. Пакуль што нічога не змянілася, цана знаходзіцца крыху вышэй зоны каштоўнасці, што дорага для пакупак. І каля зоны каштоўнасці на дзённым ніякіх прывабных патэрнаў не бачна, таму ідзем далей, нічога пакуль дзелаць не трэба. S&P таксама узыходны тренд. Цана знаходзіцца каля зоны каштоўнасці, што добра. Колер сіні дазваляе купляць, але мне не спадабаецца гэтая перарысоўка па MACD. Я б чакаў, калі яна дойдзе до нуля, і тады была прывабная магчымасць штосьці купіць. Але зараз ужо окей, на абодвух таймфреймах каля зоны каштоўнасці. Можна пазначыць для наглядання, але я не думаю, што гэта лепшы час для пакупак. Таму ідзем далей. NASDAQ выглядае крыху горш, чым S&P, таму што чырвоны колер ужо некалькі тыдняў амаль што пачынаецца сыходны тренд, што ўсё ніжэй і ніжэй закрываюцца свечцы, і калі перасечацца злізгальная сярэдняя хуткая з павольнай, тады можна сказаць, што пачаўся ўжо сыходны тренд, і ўжо гэта амаль што вырысоўваецца.
вымалёўваецца на наступныя некалькі тыдняў. Таксама я б чакаў, калі MACD дойдзе да нуля, таму нічога б не рабіў. Зараз чырвоны колер забараняе што-либо рабіць. DAX у гэтым выпадку выглядае крыху лепш. Узыходны тренд, дорага на тыднёвым, дорага на дзённым, ніякіх паттернаў на дывергенцыю не бачна, таму DAX выглядае як будзе расці далей, таму можна было б купляць, калі б было у зоне каштоўнасці, але пакуль што не, таму ідзем далей. Гонконг таксама узыходны тренд, крыху дорага ці окей на тыднёвым аглядзе, але чырвоны колер і таксама MACD яшчэ можа крыху падаць, таму таксама пакуль што прапускаем, нічога не робім. Японія. Узыходны тренд, вельмі дорага на тыднёвым, дарагавата на дзённым, таму таксама пакуль няма ніякай магчымасці, што купіць біткоін. Сыходны тренд, вельмі танна на тыднёвым, крыху танна на дзённым, але купляць сыходны тренд я б не купляў, як я ўжо гаворыў, недзе на пачатку наступнага года, можа быць, ён будзе каля 30 000, таму і паглядзім. Зараз яшчэ дорага і не мае сэнсу. І паттерн ніякага прыгожага таксама не бачна. Эфірыум выглядае штосьці падобнае, сыходны тренд. Нейкі додж, сіні колер, які якобы дазваляе купляць у зоне каштоўнасці на дзённым, танна на тыднёвым, але купляць сыходны тренд з мэтай адскока да зоны каштоўнасці гэта можа быць як здаравая ідэя, і гэта каля 20% здесь можна зрабіць. Але я не веру ў крыпту, таму навогуле не жадаю нічога рабіць з ёй. Золата узыходны тренд, дорага на тыднёвым, дорага на дзённым. Таксама ніякіх паттернаў не бачна, таму ідзем далей. Срэбра, па срэбра таксама узыходны тренд. Была гэта эйфарыя па 120, потым адскок да 60-50%, і зараз неяк апять ідзе гэта эйфарыя. Мне не спадабаецца, што яно знаходзіцца амаль заўжды вышэй гэтага каналу S3 ATR, што незвычайна, таму я нічога не рабіў, і зараз дорага на абодвух таймфреймах, таму ідзем далей. Медзь, па медзі таксама узыходны тренд, дорага на абодвух таймфреймах, паттернаў ніякіх цікавых пакуль што не бачна, таксама пакуль нічога казаць не ведаеш, што казаць, ідзеш проста далей, шукаеш магчымасць, дзе зразумела, што рабіць. Палладзіум узыходны тренд, дорага крыху на тыднёвым, крыху дорага на дзённым. Палладзію варта чакаць ужо гэту перарысоўку па MACD крыху ніжэй, і тады можа атрымаецца купіць недзе на гэтым узроўні па 1700, я думаю, яно можа застацца і можа даже і расці. Там паглядзім, што адбудзецца. Зараз мае тэхнічныя індыкатары не дазваляюць мне купляць, таму я яшчэ пачакаю. Прыродны газ, пачынаецца сыходны тренд, танна на тыднёвым, танна на дзённым, але чырвоны колер забараняе, таму нічога пакуль не робім. Здесь была добрая дывергенцыя, якую я не пазначыў у мінулым выпуску так-то, таму што не заўважыў, што была буйная цень высокая, потым адскок, і гэта выглядае як добрая дывергенцыя, якую можна было бы заўважыць. Не ведаю, каб прадаваў ці не, але пазначыць всегда добра. Якія індыкатары гэта індыкатары, якія я напісаў самастойна, але можна знайсці таксама іх у, як гэта казаць, калі многа індыкатараў узяць, можна зрабіць тое ж самае лейаут, але калі хтосьці жадае гэты індыкатар, можна проста чарт падаван увесці і без прэміумнай падпіскі
можна ўжываць толькі 2 індыкатары, і гэта дастаткова, каб атрымаць такі ж лэйаут, як у мяне. Таму, спадзяюся, я адказаў на гэта пытанне, хаця яно было па-ангельску. Ідзем далей. Нафта. Па нафце узыходны тренд была гэта добрая дывергенцыя на тыднёвым аглядзе, і яна пачала расці, і зараз можна заўважыць, што ўжо дорага на абодвух таймфреймах, і гэта яшчэ не адбылося ніякіх навін, што ЗША і Ізраіль напалі, таму можна чакаць, што нафта будзе расці. Гэта ўсё можна звязаць з тым, што Трамп, калі прыйшоў да ўлады, казаў, што трэба бурыць новыя скважыны, што трэба больше нафты для ЗША і гэтак далей. Гэта ўсе нападкі на Венесуэлу, таксама на Іран, і калі хто ведае, чым даражэй нафта, тым больш яе можна ў нейкім сэнсе дабываць. Ёсць гэтая сланцавая прамысловасць, якая дабываецца, якая занадта даражэй, чым проста нафта ў нейкіх странах, дзе цячэ з зямлі. Таму калі нафта стоіць, не ведаю ўжо дакладна гэтых чысел, напрыклад, каля 90, тады ўжо ісландская прамысловасць актыўна дабывае нафту і гэтак далей, і таму гэта выглядае неяк так. Таму можна чакаць, што з тым, што ўсё робіць Трамп, нафта можа ісці вельмі дорага. На мой погляд, гэта вельмі дрэнна, калі мы ведаем, што творыцца на соседней зямлі в Украіне, што Расія мае дастаткова грошай, каб працягнуць гэтую вайну, і калі нафта будзе даражэй, гэта значыць, што ў Расіі таксама будет больш грошай. Для мяне гэта небяспека у першую чаргу, але тэхнічна зараз нафта будзе выглядае так, што расці далей, дорага, нічога не робім. Ідзем да наступнага графіку. Робуста. Сыходны тренд, танна на тыднёвым, танна на дзённым, і пакуль што нічога таксама не зробіш. Тут была спроба на некую дывергенцыю, але яна не атрымалася, таму там пока таксама нічога. Арабіка таксама сыходны тренд, таксама штосьці я пазначаў нейкі ўзровень магчымы, але ён можа быць такі ўзровень. Узроўні гэта заўжды недакладна, прыблізна. Але можна заўважыць, што сыходны тренд вельмі танны на абодвух таймфреймах. Дывергенцыі ці прывабнага пін-бара не бачна, таму я б проста чакаў адскока калісьці пазней, таму ідзем далей. Какава. Па какаве нейкая цудоўная сітуацыя, але была дывергенцыя, якая добра была знойдзена, і потым гэтыя тэхнічна яна падае далей. Калі была магчымасць, было б добра зашарціць недзе здесь і атрымаць недзе здесь прыбытак, але я гэтага, як заўжды, не зрабіў. І зараз можна чакаць ужо магчымасць, каб адкупіць какаву. Зараз вельмі танна на абодвух таймфреймах. Гэтыя ўзроўні амаль што 3 года таму, што былі. І недзе здесь на 2900, каля 3, я думаю, што яно спыніцца. Таму можна чакаць у наступныя месяцы, што магчыма будзе сігнал па какава. Apple узыходны тренд, окей, у зоне каштоўнасці на тыднёвым, крыху танна на дзённым. Яшчэ адбываецца гэтая перарысоўка па MACD, таму можна чакаць яшчэ крыху, так што я б не купляў. Але навогуле окей цана, калі хтосьці жадае. Amazon. Таксама пачынаецца сыходны тренд, таксама была нейкая дывергенцыя. Зараз танна на абодвух таймфреймах. Таксама пакуль што нічога не робім. Чырвоны колер забараняе што-либо рабіць. Трэба чакаць наступны тыдзень.
Альфабет, ён жа Google. Таксама карэкцыя па MACD, я б чакаў далей, была дывергенцыя на дзённым графіку, пасля ёй адбылася гэтае падзенне, потым адскок да зоны каштоўнасці, але як можна заўважыць, што цана не здолела зачапіцца за яе і аказалася ніжэй. Таму я б чакаў, што таксама і Google будзе яшчэ спрабаваць ісці ніжэй. Неяк так. Таму па Google таксама пака ніякіх пазіцый я б не адчыняў. Ідзём далей. Microsoft таксама танна на абодвух таймфреймах, сыходны тренд. Ужо сіні колер атрымаўся, нейкі додж. І пакуль што не ведаю. Здесь ёсць нейкія ўзроўні, але я б чакаў, што адбудзецца ніжэй. Не ведаю, як астальныя людзі, але мне не спадабаецца, што робіць Windows апошні час. Напрыклад, мне не спадабаецца, што калі нейкі апдейт новы і ёсць магчымасць выключыць камп'ютар і аднавіць, то заўжды, калі выбіраеш гэтую магчымасць, то ён заўжды уключае заново. Гэта баг, але ніхто гэты баг не фіксіць навогуле каля 2 гадоў, як я перайшоў на Windows 11. І гэтак далей. Ёсць нейкія копайлаты, якія робяць Windows заметна вылетел з галавы лангзам медленнай. Таму неяк Microsoft не ведаю. Не ўсё спадабаецца, але пачакаем, паглядзім, што адбудзецца. Да, і ніякіх магчымасцей пакуль што нельзя казаць, што няма, таму што нет ніякага добрага паттерна, але навогуле ўжо сіні колер на абодвух таймфреймах і танна можна аглядаць магчымасць як для пакупкі, таму што гэтая карэкцыя ўжо спынілася, амаль што спынілася па MACD, яно яшчэ па інерцыі можа крыху ісці ніжэй, але навогуле гэты додж, нейкі ўзровень Microsoft выглядае як спроба. Што азначае голубы колер, сіні колер, гэта навогуле гэта імпульсная сістэма Элдера. Колер гэтых свечак, і сіні азначае, што нічога не забараняецца. Ты можаш як купляць, так і прадаваць, калі сіні колер. Вось. Спадзяюся, зразумела. Далей, Tesla. Tesla таксама пачынаецца нейкі сыходны тренд. Номінальна яшчэ не, таму што зліцальныя сярэднія не перасякліся. І чырвоны колер ужо зачынілася свечка ніжэй зоны каштоўнасці на абодвух таймфреймах. Таксама здесь была нейкая магчымая дывергенцыя. І можна чакаць, што яно можа дайці да 310 недзе да гэтага ўзроўню, да канала TR. Таму да, гэта значыць, што нейтральна, што нічога не забараняецца. Можна таргаваць у абодве стараны. Так, па Tesla танна, але чырвоны колер забараняе, таксама нічога пакуль не робім. Мета сыходны тренд, танна на абодвух таймфреймах, таксама чырвоны колер, я пакуль нічога не рабіў. Таксама можна ісці далей. IBM. Мне спадабаецца IBM навогуле, таму што яны падтрымліваюць Linux. І я б купляў, калі колер быў сіні. Таксама можна заўважыць, што на гэтым тыдні быў нейкі ўзровень 240 прабіты, але рынок хутка адкупаў. Глыбокая цень. І калі колер будзе сіні, я б таксама пазначу для назірання. Зараз сыходны тренд. Карэкцыя па MACD, лінія MACD ўжо ніжэй нуля. За апошнія 3 гады можна заўважыць, што пры карэкцыі яно амаль што даходзіла да адметкі нуля, але зараз ужо ніжэй. І на мой погляд, гэта добрая магчымасць, калі колер будзе сіні на тыднёвай свечцы ці зялёны, спрабаваць недзе на гэтым узроўні купляць доўгатэрмінова. Ідзем далей. Autodesk, сыходны тренд, таксама нейкі разварот, была добрая справаздача на гэтым тыдні,
Як софтвер-дэвелапер я не задаволены, што робіць Autodesk. Шмат багаў у core ядрэ, але гэта другая справа, таму што я должен рабіць штосьці з гэтым, але нічога не зробіш. Тэхнічна адскок, што добра, гэты ўзровень недзе каля 230 перабіты, ужо крыху дорага на дзённым. Навогуле Autodesk гэта манапаліст у сваёй сферы, таму можна купляць, на мой погляд, недзе на гэтых узроўнях каля 240, калі будзе у зоне каштоўнасці, выглядае нядрэнна. Таму што гэтая карэкцыя па MACD спынілася, дывергенцыя тоже ўжо адпрацавала гэта. Я ўжо, як бачна, купляў, трымаў нейкі час, зачыніў, калі заўважыў гэтую дывергенцыю, яно адпадала, і можна яшчэ раз паспрабаваць перазайсці. І гэта таксама пазначым для назірання на наступны тыдзень. Гэта зялёны колер, гэта слупка, ён паказвае, што індыкатар OSMA, ён спыніў падзенне. І гэта значыць, што гэта яшчэ рана, каб купляць, на мой погляд. Але гэта значыць, што калі некалькі слупкоў зялёных, гэта, як казаць, гэта пазначае, што хуткасць падзення запаволілась. Вось. І калі хуткасць падзення запаволілася, гэта, магчыма, будзе ці разварот, ці павольнае падзенне. Таму можна чакаць, калі сігнальная лінія аранжавая перасячэ чорную лінію MACD, то гэта ўжо адбудзецца гэты разварот. Таму можна спрабаваць на добрых узроўнях купляць крыху раней, але ён можа падаць. Ці спрабаваць купляць, напрыклад, калі перасячэцца чорная лінія з аранжавай, але гэта можа быць ужо позна. І таймінг гэта, як заўжды, цяжка прызначыць, калі гэта адбудзецца. Таму можна купляць недзе на гэтых узроўнях у зоне каштоўнасці, і гэта будзе штосьці пасярэдзіне. Крыху, як гэта сказаць, крыху раней, чым лепшы таймінг, але крыху пазней, чым горшы таймінг, штосьці такое. Як гэта я магу распаведзіць. Так, таму Autodesk пазначу таксама на назіранне наступны тыдзень. Калі будзе нейкі адскок сюды, можна паспрабаваць. Што навогуле для мяне спадабаецца в Autodesk, акрамя багаў у core ядрэ, якім трэба карыстацца, то, што гэта манапаліст, і яны ніяк не звязаны з штучным інтэлектам. Я маю на ўвазе, калі хтосьці карыстаўся нейкімі прадуктамі Autodesk, то гэта немагчыма аўтаматызаваць, тым больш з штучным інтэлектам. Таму, калі гэта бурбалка з штучным інтэлектам пойдзе крыху ніжэй, мне здаецца, што Autodesk выйграе ад гэтага, таму што зразумела, што ён як быў, так і застаецца. Можа, гэта і было як што падзенне, што все чакалі, што Autodesk можна легко аўтаматызаваць з дапамогай штучнага інтэлекта, але навогуле не. Таму Autodesk уже адпадаў сваё, а для астатняга рынку яшчэ прадстаіць гэта падзенне. Але гэта маё меркаванне, і яно можа быць проста меркаванне, як заўжды. Спажывецкі тавар Coca-Cola быў здесь недзе які ўзровень, дывергенцыя калісьці, да, і потым яно расце ўжо амаль штогод. Зараз вельмі дорага на абодвух таймфреймах, таму нічога не зробіш, можна ісці далей. Procter & Gamble. Я яшчэ трымаю гэту пазіцыю. Можна заўважыць, што здесь было некалькі дывергенцый, я купіў раней, як можна заўважыць, калі былі зялёныя гэтыя слупкі, але потым было яшчэ павольнае падзенне крыху ніжэй, і можна было знайсці здесь новую дывергенцыю, і здесь была б лепшая кропка для
ухода ў рынок, але як ёсць так ёсць. Зараз ужо пачынаецца узыходны тренд, вельмі дорага на абодвух таймфреймах, таму хто трымае, можна трымаць. Я зрабіў бэк-тэст на гісторыі, таму я ўпэўнены, што трэба зачыняць па гэтай стратэгіі, якую я раблю, лепш на канале 3 ATR альбо 5 ATR з точкі ўхода. Таму калі палічыць 5 ATR з гэтага моменту, магчыма, трэба ўжо зачыніць. Што датычыцца кока-колы, на мой погляд, гэта вельмі дорага, але гэта не значыць, што нельга купляць здесь, і яно не будзе яшчэ даражэй. Кожны для сабе должен знайсці нейкія правілы, якія ён ужывае і якія яму дапамагаюць не на пачуцці гэта добра ці дрэнна, а неяк тэхнічна аглядаць і сістэматычна штосьці рабіць. І на мой погляд, гэта індыкатарамі, якімі я карыстаюся ўжо шмат лет. Я ім давяраю, і таму калі я віжу неяк так, што цана выходзіць за канал 3 ATR, для мяне гэта дорага, і таму я шукаю другую магчымасць. Але гэта не значыць, што кока-кола зараз развярнецца. Яна можа паўзці па гэтаму каналу 3 ATR яшчэ паўгады ці год і гэтак далей. Гэта значыць, што для мяне гэтая точка, як гэта казаць, ёсць зона каштоўнасці, у зоне каштоўнасці актыў справядліва ацэнены, напрыклад. І калі я пакупаю ніжэй зоны каштоўнасці, гэта значыць, што я маю перавагу над астатнімі ігракамі. Калі я купляю вышэй зоны каштоўнасці, гэта значыць, што перавагу нада мной хтосьці ўжо атрымаў, хто купіў гэта раней. І таму я не жадаю аказацца ў становішчы, калі я ўжо апаздаў. Таму лепш искаць другую магчымасць. Але гэта маё меркаванне, як заўжды. First Solar падзенне на гэтым тыдні, сыходны тренд. Можна праглядзець дрэнная справаздача, горш, чым жадалася. Зараз стана на абодвух таймфреймах. Таму нічога не робім, ідзем далей. JP Morgan Chase, таксама была дывергенцыя, крыху пала на гэтым тыдні. Не, зона каштоўнасці, якую я маю на ўвазе, гэта зона заключная паміж дзвюмя злізгальнымі сярэднімі. То есть паміж хуткай і павольнай злізгальнай сярэдняй. На жаль, я не магу заліць, як у пэйнце, гэтую зону, але я маю на ўвазе гэтую зону, што ў ёй актыў справядліва неяк ацэнены. І гэта неяк окей. Я маю на ўвазе, што гэта паводле маіх індыкатараў. Гэта тэрмін я пераняў у доктара Элдера. Калі хтосьці чытаў гэтыя кнігі, можа таксама зразумець, што я маю на ўвазе. У жыццёвым абыходзе гэта, напрыклад, нейкая байка ці футболка ці штосьці, што ты купляеш кожны дзень. Гэта цана за перыяд 22 дні, гэта цана за перыяд 13 дзён. І таму, калі аглядзець, то недзе ў магазинах можна купляць і не пераплачваць у гэтай зоне. Неяк так, калі можна растлумачыць. А цана, якая на графікі, гэта значыць, што ёсць магазины, якія паставілі гэтую цэну вышэй за сярэднюю, я не ведаю. І ты можаш купляць па гэтай цане. Чаму гэта так здарылася, не ведаю. Усе ідуць на нейкія сабяседаванні ці справаздачы, нейкая машына зрабіла, не нейкая машына, акаціла вадой гразнай, і зараз трэба купіць штосьці новае. Ты ідзеш у бліжэйшы магазин, за 5 хвілін купляеш штосьці, і гэта можа быць занадта вышэй, таму што табе патрэбна футболка зараз, а не увечары, калі ты можаш купіць у нейкім больш танным магазине. І гэта далей. Але цана і гэта зона каштоўнасці, гэта неяк так працуе. Окей, Pfizer. Але JP Morgan Chase стане на абодвух таймфреймах, пачынаецца сходны тренд, таму чакаем, калі будзе яшчэ танней, каб купляць.
Pfizer. Узыходны тренд, крыху дорага на тыднём, дорага на дзённым. Ніякага паттерна не бачна. Ідзем далей. Cisco. Узыходны тренд, крыху дорага на тыднём, крыху дорага на дзённым. Таксама пакуль нічога не бачна. Ідзем далей. TNT. Таксама узыходны тренд, дорага на тыднём, дорага на дзённым. Я атрымаў не доўгі час пазіцыю. Таксама окей. Усе грошы не заробіш, таму трэба трымаць, калі трэба зачыніць. Але на гэтым тыдні я зрабіў некалькі памылак. Выглядае неяк так, як гэтая памылка, што альтре, узыходны тренд вельмі дорага на тыднём, дорага на дзённым. Было б добра зачыніць здесь і здесь па 69 каля 70, але я зачыніў недзе здесь па 60. Да. Хаця была гэтая выдатная дывергенцыя і можна было проста трымаць далей. Але ўсё мы не робаты. Кожны робіць памылкі, але было б добра штосьці зарабіць з гэтых памылак. Netflix. Заходны тренд. На гэтым тыдні былі навіны, што Netflix ужо не жадае купляць Warner Brothers. Есть тут гэтыя навіны. Да. І таму рынок ацаніў гэта добра, таму што калі б Warner Bros. Былі б далей, то у гэтай спрэчкі хто купіць, то Netflix павінен выплаціць шмат грошай, і гэта было б нядобра для Netflix, але то, што яны выйшлі з гэтай гонкі, зразумела, лепш для Netflix. Якую кнігу я маю на ўвазе? Добрае пытанне. Апошняя кніга, як яна называецца? 22-го года ці 23-го года ёсць кніга доктара Элдера, штосьці пра трейдинг. Не, я не ведаю, ёсць ли яшчэ якія плагіны для TradingView, таму што яны маюць магчымасць пісаць, можна пісаць любыя скрипты. Ёсць гэта Pine код на TradingView. І можна зрабіць якія плагіны я штосьці жадаеш, якія-то табліцы ці што. Але гэтыя настройкі, гэтыя прылады, яны basic. Кожная праваздача ці якіясь навіны, яны пазначаюцца ці спліты адразу на графікі. Таму я нічога дадаткова не рабіў. Таму Netflix зараз окей, у зоне каштоўнасці крыху вышэй на тыднёвым аглядзе і дорага на дзённым. Можна ісці далей. Walt Disney сыходны тренд, танна на абодвух тайфреймах, паттернаў не бачна, проста далей. Nestlé, узыходны тренд, дорага на абодвух тайфреймах. На жаль, гэтая дывергенцыя не была такой выразнай, як у буквару, крыху не хапіла, таму я яе прапусціў. Але можна казаць, што пасля гэтага пашоў рост. Таму ідзем далей. Airbus, абарончая вытворчасць. Была дывергенцыя на тыднёў і пачынаецца гэтае падзенне. MACD яшчэ высока, трэба крыху пачакаць, потым можна купляць. Hensoldt. Таксама як кісці флэт. Тана на абодвух таймфреймах, колер чырвоны. Нічога не дазваляе нам рабіць, таму ідзем далей. SAP таксама абарончая вытворчасць, узыходны тренд, дорага на тыднём, окей на дзённым, таксама пакуль нічога не робім. ThyssenKrupp таксама узыходны тренд, окей на тыднёвым, танна на дзённым, але што не спадабаецца, што MACD крыху высока, таму было б лепш пачакаць, калі пойдзе крыху ніжэй. Kratos Defense гэта дроны, вытворчасць дронаў у Амерыцы, таксама была нейкая дывергенцыя, недзе здесь можна дамаляваць гэтыя лініі, што здесь адбываецца. І я б чакаў, што яно пойдзе недзе да ўзроўню каля 60. Зараз чырвоны колер, танна, але не трэба купляць. Siemens выглядае добра, на мой погляд. Калі ёсць нейкі ўзыходны тренд, раўнамерны, тады MACD выглядае неяк так, як лінія вельмі невыразна і нічога нельга казаць. І гэта значыць, што тренд будзе далей. Нельга казаць, што далей будзе працягваецца, але індыкатар нічога
супраць не гаворыць. Зараз Siemens недзе ў зоны каштоўнасці на тыднёвым і на дзённым, і можна пазначыць на пакупкі. Калі хтосьці жадае дэлі трейдинг, усё, што я гавору, працуе таксама на таймфреймах час, 4 часы ці 15 хвілін, і можна таргаваць. Нельга казаць, што гэта будзе выдатная тарговая сістэма, трэба яе крыху яшчэ адшліфаваць, але навогуле можна, не ведаю, па Siemens адбудзецца гэта или нет, але, напрыклад, перайсці на нейкі S&P, адкрыць, не ведаю, можна час ці 15 хвілін і глядзець, што адбываецца здесь. Таксама можна глядзець, што дорага, недзе здесь можа быць нейкая дывергенцыя, можна глядзець таксама ў разрэзе двух таймфреймаў, але 15 хвілін і час. Што гадзіна. Што можна казаць, што гэтыя таймфреймы должны суадносіцца прыблізна 1 к 5, тады гэта мае сэнс. Калі яны будуць, не ведаю, 15 хвілін і 20 хвілін ці паўгадзіны, гэта будзе ўжо менее выразна. Навогуле можна пашукаць, як гэта адбываецца. Нейкі сігнал. Просто чым менш таймфрейм, тым больш шуму, і тады сложней прыняць рашэнне, на мой погляд. Але можна таксама рабіць, што, напрыклад, здесь было касанне 3 ATR, і здесь было б добрая магчымасць зачыніць лакальна, калі унутры дні хтосьці таргуе. Таксама можна заўважыць, што на 15 хвілінах было касанне і вылет, доўгая цень, і пасля гэтага ўжо было падзенне, і ўжо потым ніжэй, ніжэй, ніжэй. І зараз можна глядзець, напрыклад, што каля зоны каштоўнасці недзе знаходзіцца на абоіх таймфреймах. Можна заўважыць, што здесь ўжо было гэтае дно па MACD, касанне 3 ATR канала, што таксама добра, длинная цень. І пасля гэтага, пасля сіняй свечцы, недзе здесь можна было бы спрабаваць купляць. Но гэта было б яшчэ рана, таму што здесь колер быў яшчэ чырвоны. Але недзе здесь ўжо па 6,668 ўжо выглядае крыху дорага здесь. І зноў тады трэба ж чакаць і шукаць магчымасць, калі яно пойдзе ўніз. Недзе здесь можна заўважыць, што была магчымасць па 6,855. Сіні колер на гэтай свечцы, сіні колер на вусах недзе гэтай свечцы, і неяк добра купіць дзесьці здесь. Зараз можна заўважыць, што гэта лакальнае дно на S&P, і калі адчыніць нават зараз на абодвух таймфреймах, можна неяк ставіць стоп-лосс недзе здесь, на гэтых вусах, і чакаць, што будзе аскок, напрыклад, недзе дасюль да канала 3 ATR. Але гэта трэба час, трэба за гэтым сачыць, шукаць, чакаць. І калі ты не маеш часу гэта рабіць увесь дзень, тады занадта лепш рабіць гэта на тыднёвым і дзённым аглядзе, таму што я гляджу амаль адзін раз пра тыдзень, і таму калі штосьці я зраблю, то окей. Калі штосьці я не зраблю, гэта горш. Лепш было б, што я штосьці раблю. Але калі ты робіш, як сказаць, памылка на гадзінах, яна не дазволіць цябе трымаць гэтую памылку доўга. А калі ты памылішся на тыднёвым аглядзе, ты можаш выправіць гэтую памылку, не атрымаць буйны ўбытак, яшчэ маеш час, напрыклад, 2-3 тыдні ці некалькі дзён, каб выправіць усё. Таму, на мой погляд, калі я працую як праграміст і не маю часу сядзець за маніторам, каб глядзець на графікі, таму гэта рашэнне для мяне ок. Многа размаўляю. Siemens Energy. Узыходны тренд, дорага на тыднёвым, дорага на дзённым. Таксама скіп, ідзем далей.
ASML, выдатная кампанія, фотолітаграфія, дорага на тыднём, окей на дзённым, таксама здесь нейкая дывергенцыя з'яўляецца. Увогуле гэта добра, можна пачакаць, калі яно адпадае і купіць яшчэ раз. І здесь вельмі высока. Я б чакаў, што трэба чакаць, што яно можа упасці. Але паглядзім, што зробіцца, пакуль нічога не робім. SAP, суходны тренд, ужо сіні колер на тыднёвым, вельмі танна, окей на дзённым. Я купіў недзе высока. Была дывергенцыя, яна не адпрацавала, як заўжды я не закрыў. І зараз ёсць добрая магчымасць, каб дакупіцца і ўсрадніць пазіцыю. На мой погляд, ужо можна заўважыць цені, можна заўважыць, што яшчэ падае, але слупкі ўжо зялёныя. Яшчэ, магчыма, 2-3 тыдні яно будзе падаць і дзесьці на гэтым узроўні, але гэта мяне не пужае, таму ўжо можа на наступным тыдні я штосьці зраблю. А можа і не, як заўжды не маю часу, нічога не зраблю. Infineon Technology, суходны тренд, дорага на днём, дорага на дзённым, таксама пакуль што нічога не бачна, ідзем далей. Adyen, суходны тренд, танна, была справаздача крыху рознабаковая, таму рынок адрэагаваў неяк так, нічога пакуль не робім. ST Semiconductor, ST Microelectronics, узыходны тренд, дорага на днём, дорага на дзённым, таксама ніякага паттерна не бачна, пока ідзем далей. Узыходны тренд, B Semiconductor, дорага на абодвух таймфреймах, таксама ідзем далей. Amadeus IT, сыходны тренд, Finbar, подскок, окей на тыднёвым, крыху дорага на дзённым, сыходны тренд. Я не ведаю, калі гэты спрэд паміж дзвюма лініямі такі бальшы, я б чакаў крыху больш, чым адзін слупок, калі яны сайдуцца, таму я б яшчэ чакаў, што падзенне можа працягнуцца нейкі час, таму зараз нічога не робім. Quantic Group, заходны тренд, крыху дорага на тыднём, окей на дзённым, таксама можна ісці далей. Prosus, сыходны тренд, танна на абодвух таймфреймах. Можна пазначыць, таксама не памятаю, што буду штосьці рабіць, але MACD ўжо перарысавалася дзесьці ніжэй нуля. Уже 2 зялёных слупкі. Ужо штосьці паказвае на то, што можна аглядаць. І калі пазначыць, быў буйны тренд, была гэтая карэкцыя па MACD, і можна спадзявацца, што гэты буйны тренд аднавіцца і будзе ўсё добра. Рашабабоя, сыходны тренд, танна таксама на абодвух таймфреймах, ужо сіні колер, я таксама трымаю гэтую пазіцыю неяк доўга, трэба было б значна раней зачыніць, але як ёсць. Зараз ужо можна падумаць над тым, як дакупляць, усредняць пазіцыю, але таксама гэты спрэд яшчэ вялікі, яшчэ нейкі час яно можа схадзіцца, таму пазначу, але не ўпэўнены, што штосьці зраблю. Hermes, лакшери тавары. Сыходны тренд, танна на абодвух таймфреймах, чырвоны колер забараняюць, нічога не робім. Хайнекен, заходны тренд, дорага на абодвух таймфреймах, таксама нічога не робім. British American Tobacco, заходны тренд, таксама дорага на абодвух таймфреймах, ідзем далей. Заланда таксама трымаю, ужо 2 дна купіў. Трэцяе дно купляць пакуль што не планую. Танна на тыднёвым, колер чырвоны, ніякага паттерна не бачна, проста ідзем далей. CD Projekt, Game Developer, нейкі флэт, быў добры узыходны тренд. Зараз пасля гэтай MACD карэкцыі штосьці згубілася, але можна пазначыць для назірання наступны тыдзень. Калі гэты тренд аднавіцца, то гэта добрая, зручная магчымасць для пакупак на гэтым узроўні. Taiwan Semiconductor,
пасля адчота справаздачы NVIDIA, якая была добрая, усе падумалі, што і бум працягваецца, таму можна заўважыць, што CMC расце далей, дорага на тыднёвым, дорага на дзённым, ніякага паттерна не бачна, таму ідзём далей. Nintendo сыходны тренд, магчыма, нічога пакуль што не адбываецца, просто танна на тыднёвым, окей на дзённым, таксама крыху больш гэта спрэч, што лінія сігнальнай MACD яшчэ далёка ад лініі MACD. Sony выглядае крыху лепш, тым што ўжо пачынае гэтая MACD лінія неяк закругляцца. І зараз танна на тыднём, крыху дорага ўжо на дзённым. І здесь па Sony на гэтым тыдні была нейкая дывергенцыя, але адразу была адкуплена, можна заўважыць. Неяк так. У чацвер была выдатная магчымасць нейкая купіць у зоне каштоўнасці, і колер быў сіні. І зараз можна пазначыць на наступны тыдзень, але я не ўпэўнены, што ўжо рынок дасць купіць недзе на гэтым узроўні. Але можна пазначыць. Vodafone, узыходны тренд, вельмі дорага на тыднёвым. Окей, на дзённым таксама пакуль нічога не зробім. Nokia, узыходны тренд таксама дорага на абодвух таймфреймах, і Ericsson таксама дорага на абодвух таймфреймах. Ідзем далей. BMW. Нейкі флэт для зоны каштоўнасці, але гэта не выглядае як штосьці, што я б жадаў купіць, таму ідзем далей. Volkswagen яшчэ горш, чым BMW. Карэкцыя па MACD пачынаецца, штосьці ў зоне каштоўнасці, але колер чырвоны. Bayer выглядае лепей, але дорага. І MACD крыху высокая, я б таксама чакаў, што пойдзе ніжэй. BASF таксама узыходны тренд, дорага, але чого тут не зробіш. BNP Paribas узыходны тренд, дорага на абодвух таймфреймах, таксама ідзем далей. Société Générale узыходны тренд, дорага на тыднёвым, крыху дорага на дзённым далей. Louis Vuitton пачынаецца сыходны тренд, танна на тыднёвым, окей на дзённым. Не ведаю. Цяжка казаць, пойдзе ніжэй. Гістарычна гледзячы, яно заўжды ідзе недзе ніжэй MACD адзнакі каля мінус 30, таму варта чакаць, што і ў гэты час яно можа дайсці. А вось і што я зрабіў на гэтым тыдні. Я зачыніў гэтую пазіцыю, але я зачыніў, як заўжды, пасля дзвюх сігнальных свечак супраць майго напрамку, і гэта быў, як заўжды, меню. Таму я нічога не зрабіў на гэтай пазіцыі, хаця была магчымасць зрабіць штосьці добрае. Але што рабіць? Я, дзякуючы бэктэстам, уже ведаю, што трэба зачыняць каля 5 ATR. І гэта значыць, што ад злізгальнай сярэдняй мы маем канал на адлегласці 3 ATR, робіш крыху вышэй, недзе здесь было б выдатная магчымасць гэта зрабіць. Таксама быў пашытаны Take Profit 82, які я таксама мог закрыць. Але калі нічога не робіш, але выдатна аналізуеш, гэтага недастаткова. Таму Pernod Ricard я закрыў. Зараз ужо, што можна казаць, чырвоны колер забараняе купляць. Танна на абодвух таймфреймах, можа будзе магчымасць перайсці наступных тыднях, таму што недзе на гэтым узроўні каля 79, напрыклад, каля 80. І гэты тренд зломіцца сыходны і пачнецца ўзыходны тренд. Таму што, як мы заўважалі, што многія акцыі, якія спажывецкія, тавары нейкія проста, яны растуць, а штучны інтэлект і другія падаюць ці не растуць. Sanofi. І таксама я, як на папярэднім стрыме паказваў, адчыніў гэтую пазіцыю. Была гэта добрая дывергенцыя, таксама дывергенцыя на тыднёвым і дзённым аглядзе, што, на мой погляд, атрымліваецца не так часта, таму адчыніў гэтую пазіцыю і зараз яе трымаю. Жадаю сабе, ці зычу, каб я зачыніў яе каля 85. І не адбылося як з Pernod Ricard. Але зараз ужо крыху дорага, окей на тыднёвым,
але крыху дорага на дзённым, каб адчыняць. Валіо узыходны тренд, крыху дорага на днём, танна на дзённым. Таксама дорага па MACD, я б чакаў нейкую карэкцыю, але як можна заўважыць, калі яно расце, яно можа недзе высока да 2 ісці, а зараз толькі палова. Таму далей Capgemini сыходны тренд, вельмі танна на днём, окей на дзённым, але колер чырвоны, пакуль нічога не робім. Thales узыходны тренд, крыху дорага і окей на, і гэтая карэкцыя амаль што скончылася па MACD, можна спрабаваць аглядаць на наступным тыдні, можа штосьці адбудзецца. Банка Santander, што можна заўважыць, узыходны тренд, дорага на днём, крыху дорага на дзённым, проста далей. Novartis узыходны тренд, вельмі дорага, нічога не зробіш. ABB узыходны тренд, дорага таксама, пакуль нічога. Свенка Handelsbank дорага на днём, узыходны тренд, окей на дзённым, таксама, пакуль нічога. Game Workshop можна крыху лепей аглядзець. Узыходны тренд, крыху дорага ў зоне на днём аглядзе, крыху дорага на дзённым, але калі была б цана, напрыклад, 201,5, было б добра. Таму што навогуле узыходны тренд, хто не ведае, гэта Warhammer, гульні, настолкі, кнігі і гэтак далей, усе гэтыя сусветы. І гэта выглядае так, што ўжо некалькі зялёных слупкоў, і гэта апошняя магчымасць, каб увайсці, і яно будзе расці далей. Таму можна глядзець наступным тыдні. Банк ДС Sabadell узыходны тренд, але пачаўся нейкі флэт з жніўня, таму што карэкцыя па MACD відавочна, і зараз проста чакаем, што будзе далей, ідзем далей. Swedbank узыходны тренд, дорага на днём, окей на дзённым, таксама пакуль нічога не робім. Biomericus сыходны тренд, танна на днём, крыху дорага на дзённым. Не ведаю, пакуль што выглядае нядобра, таму ідзем далей. Compass Group сыходны тренд, сіні колер, окей на днём, дорага на дзённым. І MACD ўжо было нізка і будзе перасекацца з сігнальнай лініі. Не ведаю. Можна пазначыць, але таксама гэта не значыць, што штосьці трэба рабіць. Lloyd Banking Group узыходны тренд, крыху дорага на днёвым, танна на дзённым. І таксама можна заўважыць, што MACD перасекла сігнальная лінія. Я б чакаў, што будзе нейкая карэкцыя. Там пакуль што нічога рабіць не трэба. Sage Group сыходны тренд, вельмі танна на днём, танна на дзённым. Добры пін-бар. Можа, ёсць нейкі ўзровень, які псіхалагічны для рынка на адметцы каля 9, так і ёсць. Гэта было некалькі гадоў гэты ўзровень, і потым толькі ён быў прабіты. Зараз, магчыма, гэта будзе лінія, дзе ён затрымаецца. Можна пазначыць, але таксама невыразна. Пакуль што не магу казаць, што нейкія выразныя пазіцыі на наступны тыдзень ёсць. Теска узыходны тренд, дорага на днём, окей на дзённым, таксама. DSV узыходны тренд, окей на днёвым, окей танна на дзённым, але MACD я б чакаў, што пойдзе ніжэй, таму ідзем далей. SBC Holding узыходны тренд, дорага на абодвух таймфреймах, проста далей. Atran Holding узыходны тренд, дорага на днём, окей на дзённым, таксама проста далей. Boston Scientific сыходны тренд, вельмі танна на днёвым, танна на дзённым. Не танна, окей на дзённым у зоне каштоўнасці. Я не ведаю, была окей справаздача, на мой погляд, але рынок упаў на 20-25%. Я трымаю гэтую пазіцыю, таму што я нічога не зрабіў, як гэта часта бывае. Таму можна пазначыць, каб дакупляць на наступным тыдні, таму што, на мой погляд, выглядае окей. Быў буйны добры тренд. Што можа быць нядобра, так гэта калі паглядзець месячны агляд, што на месячным аглядзе яно должно перарысавацца па MACD крыху ніжэй, недзе да гэтага ўзроўня. І гэта значыць, што
цана навогуле окей, напрыклад, але яшчэ 2 месяцы или 3 яно можа быць недзе ў гэтым калідоры каля 75 ці можа ніжэй да 70. Таму можа я куплю крыху раней, але не ведаю. Калі штосьці падае, я часта дакупляю. Ну што, калі чакаць доўга і акцыі добрыя, рана ці позна яна адрасце назад. Adobe сыходны тренд, танна на тыднёвым, окей на дзённым. Калі я гавару пра Autodesk, што шаі не сильна штосьці робіць Autodesk, то што датычыцца Adobe, то на маей справе і вопыту шаі можа шмат рабіць з малюнкамі, таму Adobe падае таксама з PDF ці яшчэ з чымсьці. Таму я б не чакаў, што будзе хуткі адскок ці штосьці яшчэ. Таму пакуль што окей для пакупак, таму што танна, але відавочна сыходны тренд, і я б не чакаў, што ён будзе спынены. Duolingo сыходны тренд, таксама з усімі гэтымі пераводамі у рэал-тайме, усякімі аплікацыямі, таму таксама ўжо не мае сэнсу так вывучаць язык, таму што калі ты не павінен размаўляць у жыцці з кімсьці у лайфе, цябе хопіць то, што робяць прылады, пісаць тэксты на розных языках і так далей. Таму не ведаю, пад даўленнем пакуль што, пад друкам знаходзіцца. Сыходны тренд, нічога не робім. Checkpoint Software, таксама штось атрымае. Сыходны тренд, танна на абодвух таймфреймах, але яшчэ рана, каб дакупляць, таму ідзем далей. SME Group, сыходны тренд, вельмі дорага, нічога не робім. F5. Яшчэ сыходны тренд намінальна, таму што зыскальная сярэдняя хутка ніжэй знаходзіцца недзе ў зоне каштоўнасці. Усё выглядае неяк ок, але ці мае гэта сэнс купляць ці не ведаю, таму проста скіп, калі не ведаеш. Fox Corporation, пачынаецца сыходны тренд, добры пін-бар, танна на абодвух таймфреймах, але яшчэ чырвоны колер, таму пакуль нічога не робім. Fortinet, сыходны тренд, танна на абодвух таймфреймах, чырвоны колер, нічога не робім. Infosys Limited, таксама сыходны тренд, чырвоны колер, танна, але пакуль нічога не робім. T-Mobile, пакуль што ўзыходны тренд, але апошнія 3 свечкі закрыліся вышэй, таму пачнецца навогуле узыходны тренд, але ўжо дорага на абодвух таймфреймах, таксама пакуль нічога не робім. United Airlines, была нейкая дывергенцыя, але яшчэ не пачаўся сыходны тренд. Окей, у зоне каштоўнасці на тыднём, ужо танней на дзённым. Я б чакаў, што будзе падзенне недзе дасюль, таму пакуль таксама нічога не робім. Напэўна, я не разумею дастаткова пытання, які галоўным чынам аднавіцца тренд после падзення. Ну гэта, як гэта казаць, усё завісіць ад кампаніі. Напрыклад, калі мы разглядалі Adobe і гэта падзенне было, то ёсць нейкія глобальныя фактары, якія кожны можа разумець, чаму Adobe можа падаць і чаму гэты тренд не аднавіцца. Таму што усе панимаюць, што шаі, нейкія нана-банана ці штосьці яшчэ робіць супер гэтыя малюнкі. Калі раней трэба было штосьці маляваць у фоташопе ці правіць, зараз фоташоп не патрэбна табе гэтая ліцэнзія. Але калі разглядаць нейкі тренд, не ведаю, Boston Scientific, што быў добры буйны тренд, зараз ён падае, зараз відавочна карэкцыя па MACD, якая пачалася, зараз відавочна, што должна была карэкцыя быць па MACD на месячным аглядзе, і калі ты глядзіш справаздачу, яна добрая. І гэта медыцынскія тэхналогіі, і таму можна зразумець, што
гэта проста тэхнічна, што было дорага і людзі прадаюць. Але кампанія робіць добры прадукт, які, як гэта казаць, які яшчэ здольны штосьці зрабіць. Гэта маё. Навогуле я магу паказаць ASML, што адбылося з ёй. Я яе нейкі час трымаў. Гэта добры прыклад, на мой погляд. Дзе ASML? ASML, напрыклад. Што было па ASML? ASML, хто не ведае, гэта фоталітаграфія, і гэта адзіная кампанія, якая робіць станкі, каб вырабляць чыпы. Калі хто не ведае, зараз чыпы павінны быць ва ўсім, што мы спажываем. Таму, калі пачаўся гэты спад па ASML, было відавочна, што нельга ўзяць і закрыць гэтую кампанію. Відавочна, яна робіць добрыя станкі. Відавочна, што яны сказалі, што будуць новыя станкі, якія з 27-го года дазволяць вырабляць яшчэ менш нанометраў гэтыя чыпы, і яны будуць. Таму гэтае падзенне, на мой погляд, гэта проста была гэтая дывергенцыя тэхнічна, і людзі проста паглядзелі на гэта, што гэта дорага, хопіць, тэхнічна выглядае, як будзе падзенне, і проста здесь зачынілі па 1050, напрыклад, пазіцыю. Потым пайшло гэта падзенне, яны пералажылі гэтыя грошы ў нейкія другія кампаніі. Потым гэтае падзенне закончылася, была новая дывергенцыя, што можна купляць недзе на трэць танней, чым было. І яны зараз зайшлі і трымаюць далей гэтую пазіцыю. І, на мой погляд, да, гэтая карэкцыя, гэта час, калі людзі зачынілі, таму што яно добра вырасла. І калі яно знаходзіцца здесь, то людзі прымаюць новае рашэнне, ці будзе яно расці далей. Ці гэта было проста тэхнічна дорага і трэба было крышку пачакаць зніжкі. Я не ведаю, гэта як тыя ж прадукты ў магазине купляць. Ты ведаеш, напрыклад, што, не знаю, не ведаю, які хто ходзіць у магазины, напрыклад, нейкі тавар, які ты спажываеш павольна, і раз у месяц ты яго аднаўляеш. Напрыклад, сціральны парашок. І ты ведаеш, што заўжды, у маім выпадку, напрыклад, Kaufland, робіць знічку на гэты тавар 15% раз у 2 месяцы. Што ты тады робіш? Ты раз у 2 месяцы покупаеш не адзін парашок, а 2 парашкі гэтых са знічкамі і чакаеш проста на наступны час праз 2 месяцы, калі будзе зноў знічка, і купляеш яшчэ раз. Гэтак жа з акцыямі. Вось быў тавар, ён вырас, але ты ведаеш, што праз некалькі час будзе зніжка на гэты тавар. Зачем купляць зараз, купіць пазней. Але можа так атрымацца, што гэты тавар, які ты купляў, ён стаў горш, і ты знайшоў нейкі аналаг, які будзе лепш для табе. І тады ты разважаеш, зачем купляць гэты тавар, калі я магу купіць другі тавар. Тады ўжо гэта, як гэта казаць, фундаментальны фактар, які мяняе ігру для гэтага тавара, і ўжо ён табе не патрэбен, прыйшоў нейкі аналаг, і тады ўжо аналаг будзе расці. Але калі нейкая кампанія штосьці вырабляе і гэта добрае, то тады яно проста вернецца. Ну, гэта мае... Каб гэты тренд аднавіўся, трэба фундаментальна крыху аглядаць. Але як я нічога не раблю, то і мала хто штосьці робіць, то базавы сцэнар, то што яно аднавіцца, скажем так. Вось. Не ведаю, добра ці недобра паспрабаваў расказаць свае думкі, але United было. VF Corporation. Узыходны тренд. Крыху дорага над днём, танна над дзённым. Сам пакуль нічога не бачна, ідзем далей. Магчыма, Vion прапусцілі, таксама узыходны тренд. Дорага на абодвух таймфреймах, нічога не робім. Welltower. Узыходны тренд, магчымая дывергенцыя, але яна яшчэ не пацвердзілася, таму што трэба, каб слупок быў чырвоны. Там проста дорага, ідзем далей. Arlen X. Пачынаецца сходны тренд, танна на абодвух таймфреймах, таксама нічога не дорага. Дорка нічога не робіў. Billerud. Сыходны тренд, танна на тыднёвым, танна на дзённым, таксама пакуль нічога не робім, ідзем далей.
Future PLC сухонны тренд танна на абодвух таймфреймах, колер чырвоны, ніякай дывергенцыі не бачна, ідзем далей. MIPS сухонны тренд танна, ніякай дывергенцыі няма, але гэты ўзровень нейкі, і цана не жадае ісці ніжэй. Можна было б пазначыць, але колер чырвоны, таму што за нядзелю, за тыдзень нічога не кардынальна не зменіцца, можна не пазначаць. Фільтр PLC узыходны тренд, дорага на тыднёвым, дорага на дзённым, проста далей. Бецлей узыходны тренд, дорага на абодвух, таксама нічога не робім, ідзем далей. Алс, там узыходны тренд, дорага на тыднёвым, окей, на дзённым, таксама пакуль што я б чакаў гэтую перарысоўку, я б не ўлазіў у гэта. І груп сыходны тренд, танна на тыднёвым, танна на дзённым, таксама пакуль нічога не робім, таму што колер чырвоны, зразумела. Эрста груп узыходны тренд. Эрста груп цікавы банк, на мой погляд. Гэта Шпаркаса, калі я не памыляюсь. Нямецкі банк даволі буйны. І зараз пасля доўгага тренда будзе нейкая карэкцыя па MACD, але трэба чакаць. І была не вельмі добрая справаздача. Таму чакаем, але потым трэба глядзець, што адбудзецца. АП Моллер, узыходны тренд. Дорага на абодвух, пакуль нічога не робім. Зотис сходны тренд. Окей на тыднёвым, окей на дзённым, была перасячэнне, прайшла гэтая карэкцыя па MACD. Вось гэта быў буйны тренд. Вось была нейкая карэкцыя доўгі час, некалькі гадоў. Яны робяць прышчэпкі для жывёл. Ці што? Штосьці ў гэтым напрамку. Выглядае нядрэнна, была добрая справаздача. Навогуле на 128 можна было б купляць. Навогуле можна было купляць на мінулым тыдні. Гэты тыдзень можна было купляць недзе па 127. Можна пазначыць, але опять же трэба час, каб даглядаць. Imperial Brands узыходны тренд, дорага на тыднёвым, дорага на дзённым, нічога не робім. Unilever таксама узыходны тренд і дорага на абодвух таймфреймах. M2 Aero узыходны тренд, але нейкая карэкцыя ці што, нейкі флэт апошні час таксама не сильно зразумела. Roche Holding узыходны тренд, дорага на абодвух таймфреймах, таксама пакуль нічога не зробіў. Аэропорт Цюріха узыходны тренд, таксама дорага, пакуль што ідзем далей. Аляска Air Group. Тут штосьці незразумелае. Калі штосьці незразумелае, лепей проста ісці далей. Bristol Myers Squibb. Таксама зачыніў некалькі тыдняў, расце далей, зараз вельмі дорага. Таму таксама пакуль нічога не робім. Visa сыходны тренд. Выглядае, як можа развернуцца, таму што гэта буйны быў тренд. Добрая цень паказвае, што рынок не жадае ісці ніжэй. І зараз танна на тыднёвым, окей на дзённым. Тут я спрабаваў знайсці дывергенцыю, але яна не атрымалася, але калі яно закрыецца вышэй 322, то выглядае як касая, але дывергенцыя. Навогуле можа аднавіцца тренд. І таксама, калі я шукаю аднавіцца тренд сцяне, мне спадабаецца знаходзіць гэты тэхнічны паттерн дывергенцыі, таму што ён якраз сігнал развароту у нейкім сэнсе. Таму я гляджу, калі есть пасля сыходнага тренда дывергенцыя на разварот, то неяк гэты тренд можа развернуцца. Напрыклад, з нафты гэта адбылося. Я не веру, што нафта будзе разварочвацца, хаця на тыднёвым аглядзе была дывергенцыя, і што нейкія палітычныя навіны адбываюцца, нафта развернулася і выглядае як уже ўзыходны тренд. Таму гэта вельмі цікава, на мой погляд, як гэты тэхнічны аналіз адбываецца, як ён наперад можа штосьці казаць, што яшчэ не адбылося. Окей, MasterCard, сыходны тренд, выглядае неяк Visa, але крыху дрэнней, таму што колер яшчэ здесь чырвоны, Visa можна пазначыць на агляд было. Здесь пакуль нічога не робім танна, але чырвоны колер не дазваляе. Саха Робінсон, узыходны тренд, дорага на тыднёвым, крыху дорага на дзённым таксама.
Флорекс узыходны тренд, дорага на тыднём, дорага на дзённым, таксама пакуль нічога не робім. Kinder Morgan, окей. Як заўжды, пытанне, калі зачыніць пазіцыю. Што мы маем на данный момант? MACD прыкладна 1,3, здесь MACD прыкладна дайшло до 2, таму можна чакаць, што яшчэ крыху можна патрымаць. Узыходны тренд вельмі дорага, таму нічога не робім. Ці магу я паглядзець на Deutsche Bank? Да, гэта можна зрабіць, калі хтосьці мае жаданне, можа всегда заўжды пісаць катыроўкі, і я магу проста ўбіць і аглядзець, што адбываецца. Так, па Kinder Morgan нічога рабіць не трэба. Нямецкі банк. Што можна заўважыць? Буйны ўзыходны тренд. Усё добра на тыднёвым аглядзе. Зараз адбываецца гэтая карэкцыя па MACD пасля жніўня. І зараз чырвоны колер не дазваляе купляць. Яшчэ на гэтым не змянілася. Так, зараз верно должно быць. Пачынаецца гэтая карэкцыя па MACD. Можа адбываецца таксама дывергенцыя. Зараз паглядзім, што здесь адбываецца. Я б казаў, да, адбываецца дывергенцыя таксама. І гэта значыць, на мой погляд, што акцыі павінны, не павінны, але могуць падаць неяк да 30. На мой погляд, добрая дывергенцыя адбываецца здесь таксама. На дзённым аглядзе выглядае таксама, як адбылася дывергенцыя. І калі адбываецца дзве дывергенцыі на 2 таймфреймах, я чакаю, што будзе карэкцыя. І нейкі час не лезу ў гэтыя акцыі. Не, выглядае як добрая дывергенцыя на 2 таймфреймах. Таму я б чакаў, што нейкі час яна адбылася, на мой погляд, недзе здесь. 2 лютага, і з 2 лютага яно будзе падаць. Навогуле, базавая лінія, што адбываецца пасля дывергенцыі, з маіх вопытаў і бэктэстаў, каля 10-12 свечак адбываецца гэтая дывергенцыя, і яна даходзіць да канала 3 ATR. Потым можа быць адскок да зоны каштоўнасці, і пасля гэтага будзе спрабаваць тэст, ці яно спынілася гэтае падзенне, ці гэты тренд будзе ніжэй і ніжэй. Можна паказаць гэта на какава. Какава выдатны прымер, што адбылося па какава. Што была гэтая дывергенцыя, яна адбылася дзесьці здесь, потым каля 10 свечак яна падала. Потым яно спрабавала адскочыла, але яно не смагло замацавацца і перабіць гэты хай. І гэта значыць, што няма гульцоў, якія б куплялі какава, і потым доўгі тренд уніз. Таму сцэнарый заўжды такі, што не заўжды, як гэта казаць, бейслайн, што трэба сачыць за актывам наступны, напрыклад, 10 свечак, што з ім будзе і як будзе выглядаць далей, ці ён адскочыць вышэй, ці не адскочыць, ці гэта будзе доўгі буйны тренд. Гэта, як заўжды, некалькі сцэнароў, што можа адбыцца, і як і усе другія, ніхто не ведае будучыні, таму проста некалькі сцэнароў, калі пройдзе 10 свечак, 10 тыдняў, можна паспрабаваць далей штосьці паглядзець, накінуць некалькі другіх сцэнароў, да якога ўзроўня дойдзе ці не дойдзе, і
на гэтай вілцы, так казаць, калі дойдзе яно пойдзе вверх, калі не дойдзе пойдзе ўніз, тады глядаеш там тыдзень і тады можна зразумець, што будзе наступныя яшчэ, напрыклад, 10 тыдняў. Lumen Technology, але маё меркаванне зараз, што Deutsche Bahn дывергенцыя, таму я б чакаў, што яно будзе ніжэй, колер чырвоны я б не купляў. Вось. Магчыма, так. Lumen Technology, узыходны тренд яшчэ намінальна, колер чырвоны не дазваляе купляць, танна на абодвух тайфреймах, нічога не робім, ідзем далей. United Health, сыходны тренд, танна на тыднёвым, крыху дорага на дзённым. Сыходны тренд, паттерн ніякага на пакупку не бачым, таму проста ідзем далей. ServiceNow, сыходны тренд, танна на тыднёвым, окей, на дзённым, таму можна глядзець неяк, але можна пазначыць, окей. Але няма ніякай прыгожай дывергенцыі, каб штосьці зрабіць за гэтым, таму просто пакуль што пазначым. Навогуле на гэтым тыдні не так шмат прыгожых дывергенцый, якія можна было б ужыць. Навогуле Deutsche Bank выглядае як прыгожы прыклад, можна было б шарціць, але ўжо спазніліся, таму што па 36,90 была б добрая пазіцыя, каб прадаць. Тут прадаць было бы выдатны трейд. Можна было бы з кароткім стоп-лосам недзе па 38, прадаць па 37 амаль што са стоп-лосам 38 і з тейкам каля 31, гэта было бы 1 к 6 ці 1 к 5 стоп-лос тейк-профіту суадносіны, таму было бы выдатна. Але гэта трэба сачыць, либо пісаць скрыпт ці робота, які гэта ўсё бы рабіў у лайфтайме, калі ты на працы. Trip.com, сыходны тренд, танна на абодвух тайфреймах, чырвоны колер забараняе, пакуль нічога не робім. Цела Pharmaceutical, узыходны тренд, дорага на тыднёвым, окей, на дзённым, таксама пакуль нічога не робім, дорага. Tapestry, таксама узыходны тренд, вельмі дорага на абодвух тайфреймах, нічога не робім. Take-Two Interactive, сыходны тренд, Game Developer GTA, хто не ведае, хто ведае. Адна з буйнейшых гульняў. Зараз танна на тыднёвым, окей, крыху дорага на дзённым. Справаздача была добрая. Нейкія навіны, як заўжды, не мае сэнсу глядаць. Таму чакаем, што я пазначыў бы, мне спадабаюцца гейм-дэвелаперы, таму што гэта буйная маржа і людзі гуляюць у гульні, не гледзячы на нейкія гэты шаі, бурбалкі ці не шаі. Гульні ёсць гульні. Добра правесці некалькі гадзін ці дзесяткі гадзін заўжды прывабна. Так, ідзем далей. Verisk Analytics, сыходны тренд, нейкі адскок пасля гэтага добрага пінбара, але на гэтым тыдні адбыўся добры адскок на 13%, ўжо окей на тыднёвым і дорага на дзённым. Таксама можна пазначыць, што амаль што адбылася дывергенцыя, калі взяць гэты ўзровень. Здесь быў ён, і цана зараз закрепілася вышэй гэтага ўзроўня. Выглядае добра, але я думаю, не будзе магчымасці купіць недзе па 193 на наступным тыдні, таму ставлю ў нагляданне, але верагоднасць нізкая. Verisync, сыходны тренд, таксама нейкі адскок, зараз таксама танна на тыднёвым, окей на дзённым, але здесь няма такой прыгожай дывергенцыі, як на Verisk Analytics, таму пакуль нічога не робім. Ідзем далей. Эбвью, узыходны тренд, дорага на абодвух тайфреймах, таму пакуль нічога не робім. Iron Mountain, узыходны тренд, дорага на абодвух тайфреймах, таксама пакуль нічога не робім. Marathon Petroleum, узыходны тренд, дорага таксама на абодвух тайфреймах, нічога не робім. Quanta Service, узыходны тренд, вельмі буйны, вельмі дорага, таму таксама пакуль ужо нічога не робім. ExxonMobil, таксама узыходны тренд. Нафта, верагодна, што Marathon Petroleum і ExxonMobil будуць расці далей, таму што нафта будзе даражаць, як можна замеціць
навін. Орлі сыходны тренд, танна над днём, окей над дзённым, чырвоны колер. Здесь была нейкая дывергенцыя, і я не паспеў купіць здесь недзе. Можна паспрабаваць крыху даражэй зайсці здесь, таму можна спрабаваць пазначыць. Walmart, узыходны тренд дорага на абодвух таймфреймах, таму таксама нічога не робім. Cardinal Health, узыходны тренд таксама вельмі дорага, пакуль нічога не робім. Southern Company, узыходны тренд дорага таксама, пакуль нічога не робім, но трэба пазначыць, каб я не забыў недзе здесь. Выглядае так, што гэта пін-бар і ўзровень 100 гэта максімум. Таму было бы добра зачыніць нейкія пазіцыі, калі яны дасягаюць добрых узроўняў. VV Granger, таксама узыходны тренд, дорага на абодвух таймфреймах. Мне не спадабаецца гэта пазіцыя, трымаю ўжо больш чым год, я б жадаў зачыніць. Але што рабіць, пакуль што не. Unum Group, сыходны тренд, танна на абодвух таймфреймах, але нічога не робім, як заўжды, і тут яно яшчэ ў плюсе, але выглядае так, што было б добра зачыніць у нейкі момент. Вось таксама гэты прыклад, калі быў добры буйны тренд, была карэкцыя, але не было дывергенцыі, і я, так сказаць, бейслайн чакаю, што пасля гэтай карэкцыі па MACD, якая скончылася, можа аднавіцца буйны тренд далей. Вось, таму я таксама пакуль здесь нічога не раблю. Diamondback, узыходны тренд дорага над днём, дорага над дзённым, нічога не робім. Broadcom, сыходны тренд пачынаецца, з лізаральнай сярэдняй яшчэ не прасякліся, але ўжо некалькі апошніх свечак ніжэй зоны каштоўнасці. Танна, але можна заўважыць, што таксама MACD яшчэ павінна крыху перарысавацца і будзе падзенне. Global Markets, таксама трымаю гэтую пазіцыю, таксама не ведаю, калі трэба зачыніць яе. Выглядае так, што гэта гістарычна вельмі высока па MACD. Таксама яно вельмі высока на абодвух таймфреймах. І OMG як высока на месячным аглядзе, і яно расце далей. Выглядае так, што ўзровень 300, нейкі круглы ўзровень можа быць бар'ерам. Не ведаю чаму, але ў людзей нейкія круглыя ўзроўні 50, 300 ці 100 часта з'яўляецца нейкімі прэградамі для цаны, і яна можа спазніцца тут і быць нейкай. Пазначым, магчыма, трэба зачыніць. Мы добра праехалі на гэтым трендзе. Таксама я трымаю каля крыху больш чым год гэтую пазіцыю. Можна зачыніць і знайсці штосьці новае. MC Kesson, узыходны тренд, дорага на абодвух таймфреймах, таксама пакуль нічога не робім. Lilly & Company, пачынаецца карэкцыя, таму я нічога не рабіў, крыху дорага, але скіпаем. Nvidia, цікава, што яна дала добры прагноз і добрую справаздачу, што шаі ліхаманка яшчэ ідзе далей, але рынок ужо не так добра глядзе наперад. Можна чакаць, што будзе перарысоўка па MACD, таму час яно будзе яшчэ падаць. Таму ўжо танна, але купляць я яшчэ пачакаў. Omit Aerospace, таксама я трымаю гэтую акцыю, таксама недзе за хмарамі ўжо, вышэй хмар. Таксама незразумела, калі было б добра зачыніць гэтую пазіцыю. Не ведаю, можа трэба ўжо пазначыць на то, каб зачыніць. Таму што на мінулым тыдні я гаварыў, што яно яшчэ ніжэй гэтага ўзроўня, але зараз яно ўжо вышэй. І калі яно будзе, напэўна, чырвоны ці блакітны колер, імпульсная сістэма пакажа, тады я зачыню, будзем глядзець. Kroger Company, штосьці адбываецца, пачынаецца узыходны тренд, я трымаю недзе на гэтым жа ўзроўні. Крыху дорага, таму нічога не робім. Philip Morris, таксама узыходны тренд, ужо дорага на абодвух таймфреймах. Таксама незразумела, ці трэба тут зачыняць ці не. Быў гэты перахай, але ён не перабіты
цена закрылася прыблізна на гэтым жа ўзроўні. Таму трэба таксама магчыма пазначыць, трэба зачыняць гэтую пазіцыю. General Electric Aerospace. Узыходны тренд, дорага, нічога не зробім, таксама ідзем далей. Arista Network. Номінальна узыходны тренд, але выглядае яшчэ як карэкцыя по MACD, таксама трэба чакаць, пакуль нічога не зробім. Progressive Corporation. Сыходны тренд. Двойная дывергенцыя на дзённым і тыднёвым аглядзе, таму я атрымаю гэтую пазіцыю яшчэ. Зараз выглядае як ок на тыднёвым аглядзе ў зоне каштоўнасці і крыху дорага на дзённым. Таму хто, як і я, трымае пазіцыю, можна яшчэ трымаць. Верагодна, трэба яе трымаць недзе да 250. Таму буду трымаць, пакуль нічога рабіць не трэба. Rheinmetall. Нейкі флэт, таксама перарысоўка по MACD, якая амаль што скончылася. Зараз чырвоны колер не дазваляе нічога рабіць, але крыху танна. Калі хто веры ў абарончую вытворчасць, можа спрабаваць на наступным тыдні штосьці знайсці, калі колер будзе сіні. Republic Service. Узыходны тренд, дорага на абодвух таймфреймах, ідзем далей. Аўтазона. Узыходны тренд пачынаецца, але злізгальныя сярэдні яшчэ не перасекліся, таму намінальна яшчэ сыходны тренд, але крыху вышэй зоны каштоўнасці, таксама пакуль нічога не зробім. Northrop Grumman. Узыходны тренд, вельмі дорага, нічога не робім. Мюнхенская страхоўка. Таксама яшчэ сыходны тренд, але пачынаецца узыходны. Вось таксама быў добры буйны тренд, была карэкцыя по MACD і зачынілася вышэй. Магчыма, тренд працягнецца, але трэба было купляць на мінулым тыдні недзе на гэтым узроўні 538. Была б добрая магчымасць купіць і сесть у гэты поезд, які едзе наверх. Але я таксама нічога не зрабіў. Іон. Узыходны тренд, вельмі дорага, нічога не робім. Heidelberg Materials. Сыходны тренд, танна на абодвух таймфреймах. Тут была дывергенцыя, я яе не пазначыў, трэба пазначыць. Таму варта чакаць, што будзе нейкае падзенне яшчэ нейкі час, таму потым будзем шукаць магчымасць, каб купіць. Нямецкі Телеком. Таксама трымаю гэту пазіцыю. Таксама пытанне, калі б добра было б закрыць. Але тут крыху прасцей, таму што здесь яшчэ MACD каля 0,5, а на гісторыі ёсць каля 2, таму да 2 можна чакаць, што яно пераб'е гэты максімум і пойдзе далей. Таму трымаем, хто трымае таксама нямецкі Телеком. Але ўжо вельмі дорага, каб купляць. Energy. Узыходны тренд, дорага на тыднёвым, дорага на дзённым, таму нічога не робім. Oracle падзенне, я штосьці там трымаю, што вельмі недобра, але як ёсць. Зараз сіні колер, ніякай дывергенцыі яшчэ не бачна, пін-бар, нічога рабіць не трэба, дакупляць я таксама пака не маю жадання. Triodos Education. Узыходны тренд, дорага на абодвух таймфреймах, таксама пакуль нічога не робім. Нямецкая біржа. Сыходны тренд, але на гэтым тыдні яно зачынілася вышэй зоны каштоўнасці. Можа, адбыўся гэты разварот, таму варта чакаць росту. Зараз ужо дорага для пакупак на абоіх таймфреймах. Хто меў магчымасць недзе здесь по 210 купляць, было б выдатна. Выдатная магчымасць была недзе здесь по 210, але я не купіў пасля гэтай дывергенцыі, таму што я купіў раней, потым докупіў яшчэ і было мала сэнсу дакупляць яшчэ і тут. Але на самой справе было б верна не купляць тут, таму што яшчэ падзенне можна было паглядзець на гісторыі, ішло б ніжэй нуля, это было вельмі рана адкуплена. Потым здесь таксама не трэба было дакупляць, хаця колер ужо быў сіні, было бы окей. Але ты не ведаеш, будзе гэтая дывергенцыя ці не ніколі. І здесь яна была, і можна было добра зайсці. Вось, вучымся на памылках. Але зараз дорага, нічога не робім. І апошні інструмент на сегодня гэта Gilead Scientist. Узыходны тренд, дорага на тыднёвым, окей на дзённым, высока по MACD, я б чакаў карэкцыю, таму таксама рабіць нічога не буду.
На гэтым тыдні, акрамя таго, што ёсць нейкія акцыі, якія, верагодна, трэба зачыніць ці дакупіць, ніякіх прыгожых дывергенцый не было знойдзена. Час ад часу такое здараецца, таму гэта рынак, магчымасці будуць заўжды. Усім жадаю добрага наступнага тыдня і да новых стрэч.